Машина часу, машина воды, молодый собака и я молоды. Новая квартира замест старой, размовляя сама с собой. Журналисты, кинокрыты, гуры, машина часу, машина воды, молодый собака и я молоды. Новая квартира замест старой, размовляя сама с собой. Журналисты, кинокрыты, гуры, машина часу, машина воды, молодый собака и я молоды. Новая квартира замест старой, размовляя сама с собой. Журналисты, кинокрыты, гуры, машина часу, машина воды, молодый собака и я молоды. Мой волжец замест старой, размовляя сама с собой. Журналисты, кинокрыты, гуры, машина часу, машина воды, молодой собака и я молоды. Мой волжец замест старой, размовляя сама с собой. Журналисты, кинокрыты, гуры, машина часу, Классно, конечно, ты придумал с выводом музыки. Вельмі добрая ідэя. Так, мы выводимся, не? А, не, яшчэ Так, не мы бачу. вывозимся. Так, я себе бачу. Так, добра. Добра, добра. Прывітанне, шаноўнае гаспадарства. Вы невероятныя. Так, напишите, калі ласка, всем прывітанне, ці чутно нас. Вось. Як чутно, ці падвойваецца гук, там все такое. У нас сёння у гостях Слава, Кміт і павінен быць яшчэ Сцёпін, яны самі пра сябе распавядуць. Так, написано бачна вас. Окей. Бачна, галоўнае, ці чутна? Так, ну бачна, але ці чутно, так, я згодны. Павінна быць чутно. Чутно піша. Окей, добра. Тады можна пачынаць. Пачынаем. Так, пачынаем. Ну, у прынцыпе, вось у нас у гасцях Слава. Магчыма, хтосьці з гледачоў ужо ведае, але калі не, вось можаш прадставіцца, караценька пра сябе распавесці. Так, я Слава, я
Я польскі музыка, масажыст. Займаюся канцэртнай дзейнасцю актыўна і рады сёння буду з вами паразмаўляць, бо вельмі рэдка атрымліваецца такое, што можна паразмаўляць з прыстойнымі людзьмі. Гэта праўда, гэта праўда. Фармат Але для чаго ты інтэрактыўны. прыйшоў на наш канал паразмаўляць з прыстойнымі людзьмі, мне невядома. Ну, вы запросили, Ладно. довольно. Тут Стёпін выйшаў з канфы, у нас, магчыма, штосьці паламалася, я не ведаю. Не, ўсё добра у нас, усё добра. Карацей, наконт фармату, калі нехта ў нас упершыню... Нехта? Ён тут? Так, у чаце піша вось. Калі нехта ўпершыню у нас, то мы для нехты спецыяльна тлумачым, што можна пісаць каментары ці там пытанні ў чат, мы іх будзем зачытваць, адказваць. Таксама існуе магчымасць падтрымаць фінансава, вось спасылка ёсць у апісанні. Гэта не важна. Мне галоўнае пра грошы, як бы. А астатняе похуй, як бы. Вось. І там, калі вы заданаціце, убачыце унікальны алерт, вось, які мы нарэшце наладзілі, ён працуе як трэба. Вось. Не факт. Владислав Такар піша: дзякую за творчасць, выріс на трэках госця. Вельмі прыемна, нечакана. Вырас, колькі гадоў, цікава, напішы табе. І можна маецца на ўвазе, што маральна вырас, таму што маральна вырасці, да, можна на нашай музыцы. Не адзін чалавек гэта ўжо зрабіў. Гэта хто? Ну, перыядычна да мяне падыходзяць людзі і кажуць, што сапраўды становяцца больш маральна дасканалымі. Цяпер мяне нават бачна, я знайшоў ліхтар з белым святлом. Да себе і так было. Заўсёды бачна, ты свецішся ў цемры. Гэта праўда, гэта праўда. Сапраўдная зорка, селеба, беларуская. Капітан піша: прывітанне, гэта Лявон Вольскі? Гэта Лявон Вольскі 2. Гэта Лявон Вольскі, які маральна вырас. Так, мы сёння узгадвалі... Без крынжа. Так. І без 50 гадоў. Мы сёння узгадывали вось акурат мою группу 1488, і у нас на нашем першым альбоме «Ворагі не ведалі» была песня, я хотел написать песню, назвать ее «Тры чарапахі 2», але пасля я даведался, что уже была песня «Тры чарапахі 2», и тому довелось нашу песню назвать «Тры чарапахі 3». Я лічу, што гэта паважаная тэма. Так, трэця частка трыпціху, без которой папярэднія дзве часткі абсолютно не маюць сэнсу. Я думаю... слухай, «Тры чарапахі 3» яны такія ж дэпрэсіўныя, як першая і другая, ці вы вырашылі ўсё ж такі адысці ад гэтага, як бы, хрысціянскага бэкграунда трох чарапах першай і другой, так бы мовіць. Слухай, не, наадварот, атрымалось больш весела, таму што гэта, вы знаеце, вельмі часта цяпер в прэсе дзесьці ёсць альбо там на старонках у сеціве шмат хто піша пра 19-й год, ствараецца такі міф пра такое зацішша перад бурай, што вось, маўляў, у 19-м годзе ўсе добра жылі, ўсё было добра, і сапраўды мы записывалі гэты альбом у 19-м годзе, як бы таму ёсць нейкі вось гэты аптымізм, што нарэшце ўсё будзе так, як мае быць. У нас мы чулі, як Стёпін прыдануў. Так, Стёпін, здаецца, далучыўся да нас нарэшце. Чалавек, які працуе з гукам, паўгадзіны не мог наладзіць гэты самы гук. Так, таварыш Стёпін, скажыце нешта яшчэ, калі ласка. Здаецца, мы сёння не пачуем Стёпіна. Што ж, гэта быў як голас Бога, які мы пачулі адзін раз за ўсё жыццё. Ён падаў нам знак і сышоў. І далей мы будзем несці гэты агонь Максім знак да канца. Так, але мы будзем спадзявацца, што гэты агонь, ён не застанецца. Што гэты знак будзе натуралам. Спадзявацца на гэта.
Я гляджу, нашаму госцю падабаецца гумар Гордона Дмітра, вось, з яго адсылкамі да таго самага Барака. Ось. Тож, мы ухваляем. Мы такое ухваляем. А памятаеце нарезку вот эту вельмі вядомую про то, як я не ведаю, можа гэта штучны інтэлект ці нешта накшталт, але там вось інтэрв'ю са Светланай Георгіевнай, і ён запытваецца про тое, у якіх умовах сядзіць яе муж, і яна пачынае распавядаць, а пасля ён яе перабівае і кажа Обама. А яна там вельмі кранальна распавядае, там шмат слоўна, так глыбока про тое, як ёй страшна, як яму страшна. Гэта не Не штучны бачыў, але гэта гучыць просто великолепна. Так, вот трэба знайсці і з вами падзяліцца, каб мы пасля з гледачамі ў вашых соцсетках таксама падзяліліся. Можа А хто-небудзь. ёсць жа людзі, якія Можаш думаюць, даслаць што гэта Прямо штучны маргінаць інтэлект. гэта, але не зараз. Я дашлю Извините, пасля эфіру. Этеру Тому що вибачаюсь. Калі зараз ти нешта такое зробиш, то ти сам розумієш. Я цяпер наогул вельмі скаваны ў сваіх дзеяннях, бо я не маю кампутара. Ёсць такая у меня асаблівасць, што я не маю кампутара, я выходжу на сувязь з далькажаку, который відавочна вельмі цяжка рэагуе на такую рэч, як відэасувязь. Таму я наогул мала што могу зрабіць. А чаму, што здарылася з камп'ютарам? Кампутар сваё, на жаль, аджыў, а сродкаў на новы мы, беглыя беларусы, відавочна знайсці просто так не можам. Без грантавай падтрымкі, але грант мне на новы кампутар, на жаль, ніводная арганізацыя чамусьці не выдзелила. Слухай, я чуў, што ёсць нейкая платформа, называецца Гронка. Магчыма, калі ты запосціш туды нейкую вельмі шчырую абяцанку і прыўкрасіш у сваім паэтычным стылі, як ты ўмееш, то магчыма табе і наданаціць на гэта. Я думаю, што да, я ўжо разглядаў. Як шчыры чалавек просто выдаліш усё і скажаш, што нічога такога не было. Вось, як заўсёды адбывалася у такім постсоветской просторы на таких сборах. Ну, слухай, я думаю, тебе трэба переняць. Добрая ідэя. Шмат праектаў збіраюць на гронцы грошы, прычым абсурдныя розныя, і мне гэта падабаецца абсалютна. Я думаю, што да, праект Вячеславу Кмету неабходны новенькі MacBook, сапраўды нейкі рэзананс можа стварыць у грамадстве нашым з вами. Я бы нават назваў гэта інфопростора. Ты не кажы, што табе трэба новы MacBook. Ты кажы, што ты зробіш там, я не ведаю, самую нацыянальную ці антинацыянальную, я думаю, антинацыянальную, самую дэмакратычную ў свеце музыку. Вось, і тады табе усе беларусы ўсяго света надонацяць. Ну, слухай, не, на жаль... Беларусы любяць, калі дэмакратыя. Самую дэмакратычную музыку ў свеце ўжо напісалі ў пачатку 20-го стагоддзя, калі Джон Кейдж выдал 4 хвіліны і 33 секунды абсалютнай цішыні. І нічога больш дэмакратычнага ў музычным сэнсе за гэта уявіць сабе цяжка. Не, я не згодны. Я лічу, што самая дэмакратычная музыка гэта зусім недаўнае адкрыццё расійскага ютуба, гэта Ігор Віхаркоў, які... Я, на жаль, не ведаю. 2 гадзіны пердзець у камеру і перадаваць прывітанні і казаць, што вось гэта твоё новае атмасфернае імя. Вось больш дэмакратычна, чым гэта, я думаю, ужо туды складана знайсці сапраўды. Але можна пераняць досвед калег схода, з дальняга ўсхода, прычым ён з Казахстана, здаецца. Казахстан. Ніколі там не бываў. Мне здаецца, што это вельмі далёка. Мне таксама так здаецца, нават ад мяне гэта вельмі далёка. Ну так, да, пры ўмове, што ты як бы в Азіі ў пэўным сэнсе. Ну, гэта ўсё ж такі не Азія тут. Лічыцца, што гэта тыпу якраз той самы стык Азіі і Еўропы. Ну, накшталт такого, ну, все ж таки, да, сэрца там хрысціянскай цывілізацыі в пэўным сэнсе таксама. Безумоўна, безумоўна. Так, ладно, што ў нас пісалі ў чаце?
Давай я буду зачитывать чат. Давай. Я пакуль разберуся з нашым Так, спадаром. разбирайся. Тут Цілканне напісаў, а чаго ідэнтыфікацыя сябе ўжо польскім музыкам праз месцазнаходжанне? Гэта выключна іранічны троп, который быў выкарыстаны для ажыўлення дыскусіі. Безумоўна, ніякай польскасці ўва мне няма, хаця, ведаеце, абсолютно парадаксальным чынам праз 2 гады знаходжання тут польская мова стала нібыта бы нават зразумелай, і нібыта бы нават на ёй стала магчыма размаўляць, хаця за сваю сціплую досвед эміграцыі, за свой сціплы досвед эміграцыі я з палякамі размаўляў, хіба разоў 5, 2 з которых па-ангельску. То бок пасіўнае вывучэнне мовы сапраўды працуе. І я з усімі гэтым дзелюся, мне чамусьці ніхто не верыць. Но я спадзяюся, што вы мне поверыце. Мы Так, поверим в можна- любую рэч, якую ты нам скажаш. Так, Добра. Вова, я прашу тебе паглядзець, што я тебе даслаў у прыват у тэлеграме, бо Стёпін піша, што ў яго праблемы. О, боже мой. Стёпін, мы яго чуем. Зрабі сябе крышачку грамчэй, калі ласка, і мы можам працягнуць наш Хай гром грыміць яшчэ мацней. Грым. Давай. Так. Каб мы выйшлі яшчэ больш шчыльнымі радамі, так бы мовіць. Ну, дарэчы, вось вельмі цікавае пытанне, ці ёсць у тэксце ваяцкага марша спасылка на Максіма Горького і ягоная «Хай же ямчэй грымне бура», ну, у перакладзе Сергея Стрейкі, в іншых перакладах па-іншаму. Ну, я лічу, што аўтар мёртвы, таму ты можаш припісаць любую адсылку да чаго заўгодна. Так, слухай, не, выявілася, што аўтар ваяцкага марша гэта абсолютно не той чалавек, про которого мы ўсе лічым, што гэта так. Я не ведаю, ці глядзелі вы, у мінулым годзе на дзяды выйшаў такі вялікі відэаролік з беларускім вялікім бардам Сержуком Соколовым Воюшам, который показывал корреспондентам Еўрарадыа беларускія могілкі ў Нью-Йорку. Вось, і там у яго запыталіся пра гімн Беларусі, он сказал, што самы лепшы варыянт гэта ваяцкі марш, адзінае, што ёсць, вядомая памылка ў апошняй страфе. Хай гром грыміць яшчэ мацней, у крывавых муках мы адродзім жыццё рэспублікі сваёй, то бок губляецца рыфма. І ён там прапануе свой варыянт, як гэта выправіць. І он кажа, можна пакінуць так, таму што, весела, здорово, няма рифмы, пацешна. А можна перепісаць, гэта хай гром грыміць панад зямлёй. У крывавых муках мы адродзім жыццё рэспублікі сваёй. Уявіць сабе узровень, чалавек решает абсолютно нацыянального масштаба праблемы, седзячы у Нью-Йорку уже дастаткова даўно. Ну, калі чалавек абраў з усіх гарадоў ЗША Нью-Йорк, то мне застаецца толькі засумнявацца у яго інтэлектуальным становішчы. Вось, таму... Ну, слухай, а хто будзе даглядаць беларускія могілкі? Таму што яны же там, а што рабіць? І ён сапраўды іх даглядае, ён па ягоных словах у яго дома там больш якраз всего, што было напісана і выдадзена в Злучаных Штатах. Дарэчы, набыў на фестывале прадмова зборнік беларускіх казак 68-го года выдання. Уявіце сабе. Валер Булгаков в Америке где-то знайшоў выданні старыя 68-го года, американские эмігрантские выданні беларускіх казак. Там какая-то частка на латинке написана. Масштаб можно себе уявить. Он просто знайшоў их где-то в Америке, они пылились, он привез в Варшаву продавать. Так, блин, что там? Так, ладно, калі ласка, адгукніся. Мы тебе чулі. Тут яшчэ Владислав Такар піша: морально виріс, тому дивлюсь маргінез і срупить себе. А что? Можете перекласти? Під себе, під себе, карацей, чоловік. Карацей, чоловік написав, що моральний вираз, тому ён глядзіць наш канал і сярэ пад сябе. Мы гэта ухваляем. Усе... Так, гэта пэўным сэнсе дзен. Все, так сказать, падобнага рэчы, гэта нацыянальныя скрэпы беларусу. Так, да. Специальная военная идентификация. Мы это любим. Так. Любим. Так, яшчэ тут капітан піша: Лявон Вольскі 2 крока эвалюцыі назад. Цікава, што ж ён мае на увазе. Ну, вось не ведаю.
Владислав Токар яшчэ піша: захід давно вмер, справжня Європа на Кавказі. Безумоўна, я як чалавек, які жыве на Каўказе, магу пацвердзіць. Вось гэтыя еўрапейскія пунажоўшчыны. А як по-грузинску сказать республика? Так, скорее всего, Гамарджоба. республікі. Таму што ўсе запазычаныя словы, яны просто даецца на канцы і ўсё. Пу-пу-пу. Ну, вось і глядзіце, дзе там цэнтр еўрапейскага свету. Нават свайго слова для вызначэння рэспублікі не маюць. Ну, нармальна па-вашаму. Марыя піша: спадзяюся, у грузінскай пасіўнае спажыванне таксама спрацуе. Конечно. А што вы думалі, тыпу? Братэрскія мовы, беларуская і Наколькі гэта грузінская. магчыма вообще? Ну, типа, хаця бы трошки пачаць арыентавацца ў грузінскай мове. Ну, колькі у тебя Ну, сіл гэта узяло? Наколькі пойтаў ты Лічуючы- пракачаў сваю мову грузінскую? Улічваючы, што грузіны размаўляюць па большасці ці на ангельскай, ці на расейскай, а як бы грузінская палітыка правільна робіць, што як бы выдварае па сутнасці беларусаў, расейцаў па-ціхаму, так скажем, за свае межы. Ну, вось я не вывучаю актыўна грузінскую. І Што ты чакаеш, што цябе прагоняць? Я чакаю таго, што мне прыйдзецца проста ў пэўны момант паехаць кудысьці ў іншае месца, так. Але Я так разумею, што Польша? Ну, не хацелось бы ў Польшу, конечно. Я просто недавно, магчыма, ты ведаеш Аксану Акуневіч, хутчэй за ўсё, конечно, не. На жаль, не. Ёсць такая жанчына, яна як бы стваральніца батумскай беларускай прасторы Аксяродак, вось. Ага. І яна недавно паехала ў Варшаву і прыслала фоткі гэта. Я ўбачыў і думаю, я 23 гады жыў у гэтым. І нешта... Не, ну слухай, Варшава цудоўны горад. Павярнуцца. А калі гэта Польша, то неяк не вельмі хочацца. Вось. Варшава цудоўная, не, ты не слухай, гэта дезінфармацыя. Ну, все правильно, фальшыўкі, якія былі створаны ў Польше. Створаны ў Грузіі, так, сапраўды, таму што Варшава, не, ну месцамі, конечно, месцамі это вообще один в один город Менск, город-герой наш. Безумоўна, тут няма сэнсу спрачацца нават, але менавіта што тычыцца дробязяў, гэта абсалютна цудоўнае месца, дзе можна спакойна жыць, асаблівасці ўлетку. Альбо ўвесну. Ведаеш, улетку лепей жыць у Батуме, таму што ёсць мора, ёсць горы. Ты сабе не ўяўляеш вось проста прыгажосць грузінскіх... Не ўяўляю, ніколі не бываў, дарэчы. Дарэчы, білеты даволі танныя, калі набываць загадзя, там тыпу з чаго? З нейкага вашага горада, мне здаецца, ці з Вроцлава, з Познані можна было вылеціць за $37 сюды, то бок я вельмі раю скарыстацца такой магчымасцю летом сюды прылецець. Я бы вельмі хацеў, але мне польскае ўпраўленне па міграцыі не выдае дакументы ўжо трэці год. І я не магу проста абшары гэтай вялікай краіны ніяк пакінуць. Зразумела. Я яшчэ хацеў працягнуць прамову. Сапраўды, калі ты увесь час там ходзіш у крамы ці неяк ўзаемадзейнічаеш з таварышамі грузінамі, некаторыя словы, некаторыя выразы ты вельмі хутка пераймаеш, ну, то бок, там лічбы самыя простыя, там як там будзе, як справы, там я не ведаю, у краме, там тыпу іх, ці патрэбен табе гэты пакет. Вось, такога кшталту штукі ты хутка пераймаеш, але вось астатняе ўсё, ну, ты нічога проста не разумееш, калі мэтанакіравана не будзеш сядзець і вучыць мову з носьбітамі. Ну, слухай, ну, то, што тычыцца менавіта хутарковага і, ну, хутарковага спрыняцця, тут, напэўна, сапраўды вырашае асяроддзе, але вось што тычыцца альфабету мясцовага, вось ён мне, як чалавек, который ніколі не спрабаваў нават зразумець, падаецца нечым, ну, проста не інтэлегібельным. Такі ж самы фактычна, ну, я ганю, канешне, але глядзі, там большая частка літар, яна такая ж, як у нашых мовах.
ва ўсіх тыпу у ангельскай, у беларускай, у расейскай. Вось, то бок там просто літары называюцца не А, Б, В, А, Ані, Бані, Гані. Вось. Мгм. Вось, і тыпу першая літара гэтай назвы гэта гук. Але ёсць вось складанасці з тым, што ў іх ёсць некалькі, так скажем, відаў літары К, то бок яны там напрыклад ёсць. Вось. Калі, напрыклад, ты хочаш сказаць 4, табе трэба сказаць отх. Вось, і все такое. Але в прынцыпе альфабет вельмі не складаны. Тыпу, калі ты жывеш у Грузіі, тыпу, і ты просто ходзіш па вуліцы і паглядзеў некалькі разоў там у гугле, як гэтыя літары выглядаюць, і пачынаеш просто чытаць, што там вакол сябе, ты даволі хутка просто звыкнешся і пачнеш, ну, не хутка чытаць, не, неправда, я хутка не магу чытаць, але ты прачытаеш, тыпу, просто павольней, чым на беларускай ці на расійскай, на ангельскай. Окей. Я ўвогуле не ўмею чытаць, так што... Ну, Это больш вельмі добра. мы не чытаем, гэта мы, канешне, ухваляем такія тэндэнцыі сучаснага свету, але... Я сёння разважаў наконт крыніцы вытока ўлады, і, ну, а я не ведаю, як вы, я вот паслядоўны прыхільнік дыскурсіўнай прыроды ўлады, то бок улада магчымая толькі пры ўмове як бы выкарыстання знакавых сістэм, то бок калі даюцца нейкія паведамленні і хтосьці можа іх прачытаць. Я сёння подумал, что да, сапраўды, куды свабодней жыве чалавек, который не умеет чытаць, потому что человек, который не умеет чытаць, немагчыма прымусіць падпарадкоўвацца пісанаму праву і законам, адпаведна. Напісаў-то? Я думаю, что это філасофскае пытанне. Вельмі хороший гумар, я бы на твоім месцы пажартаваў менавіта таксама. Ну вось, карацей, сябры, да, і таму Вова, тое, што ты не ўмееш чытаць, гэта вельмі добра для твоей свабоды найперш, потому што зноў ж такі тебе немагчыма прымусіць напісаныя законы выконваць, толькі вусныя, то бок суверен мае постоянно до тебя приезжать и казать тебе, что робить под погрозой забойства, чего ён хутчэй рабіць не будзе. А Ну, вось так, мы... Ён будзе рабіць гэта маёй лібертынскай ідэалогіі. Я думал, ты скажешь либидо. Ну, лібіда таксама, таму што... Ну, насамрэч, яшчэ большая ступень свабоды, калі ты яшчэ глухі, як бы, альбо просто дыслексія ў цябе, і ты не можаш нават на слых успрымаць. Самае вялікае... Ладно, прицягвай. Не, ты кажы, я просто дополнил, что вар'яцтва таксама вызваляе. Ну, на гэты выпадак прынята будаваць вар'ятне. Ну, самая вольная ступень, самая вялікая ступень волі, гэта калі ты як бы мёртвы. Вось. Я думаю, таму наше кіраўніцтва вось у Беларусі так і імкнулася да таго, каб, ну, самі разумееце, яны просто хацелі даць нам усім волю і глебу, ну, таму што мёртвыя людзі атрымліваюць аўтаматычна як бы сваю глебу, але мы чамусьці... Александру глебу. Працяўляем. Так. Мы будзем гуляць в эту гульню весь этэр, я рады. Не, ну, мінулы стрым у нас быў прысвечаны Волан-де-Морту, гэты будзе прысвечаны асобе Дмітрія Гордона. Все. Пытанне да Віталя. Віталя танцуе лезгінку? Не, я толькі хожу у, ну, карацей, да мясцовых беларусаў, мы танчым беларускія танцы. Вось. Вераб'я недавно. Легенда. Слухай, а як вы ацэніш маштаб дыяспары цяпер у Грузіі? Вялікая. Сапраўды? Я просто думал, што там зусім амаль нікога не засталося. Слухай, я не ведаю, адкуль гэта ўспрыняць, улічваючы, што у нас у Батуме працуе тыпу школка беларуская, у якой ходзіць 22 дзіцёнка. Дзіцячы садок, куды ходзіць 6-8 дзяцей. Плюс у нас тут ёсць як бы беларускія бары. Таму, ну, дыяспара беларусаў даволі вялікая. Ну, гэта будзе памяншацца, гэта будзе ўсё бываць, але пакуль што дыяспара вялікая, сапраўды.
То бок мае сэнс з гастролямі прыязджаць, бо я вядома, у меня пакуль Безумоўна, магчымасці безумоўна, няма, зараз але ёсць. у галаве сваёй я вагаюся накшталт таго. Вот тое самае у меня, напрыклад, з Вільнюсам ёсць адчуванне, нібыта ў Вільнюсе не засталося ніводнай жывой беларускай душы, для которой гэты канцэрт можна было бы зладзіць, гэтыя гастролі. Но мне пераконваюць, што там таксама пакуль яшчэ не ўсё. Вось я думаю, што зараблю дакументы і пастараюся пракаціцца па ўсіх мігранцкіх цэнтрах пажадана, таму што пакуль толькі Польша, на жаль. Ну і Нямецчына, будзе таксама в праграме. У Вільні засталася яшчэ душа беларусіяны. Так што А ён адбываецца. там? Так, ён у Вільні. Я думаю, што наўрад ці яму моя музыка падабаецца, таму я не стаў бы яго запрашаць. Не ведаю, мабыць, і спадабаецца яму і твоя музыка. Мы ж не можам за чалавека адказаць. Гэта праўда. Разумееш, Ярослаў мае такое свойство як бы мяняць сваё стаўленне да чаго заўгодна, калі ведаць яго гісторыю. Я просто такі маўклівы прыхільнік творчасці. Таму я без асаблівага паглыблення там в асобы і так далей, просто карцінкі часам меня просто раз'ёбваецца з пацешных карцінак у ягоных аккаунтах. Ну, Ярослаў гэта чалавек, які паміж фонкам і фолкам абраў усё ж такі фонк. Як найбольш народную заслуговвае толькі як бы гонар за нашага зубра. Наш зубр, сапраўды. Нормально, сябры, нормально, хорошо. Сядзім. А колькі нас глядзіць людзей? Я спадзяюся, 1? 3. 3 чалавекі. 3 чалавекі. Вось, я бы хацеў даведацца, сябры, которые нас глядзяць, што вы думаеце навокал, якія у вас ёсць думкі, меркаванні, которым вы хацелі падзяліцца з намі, каб мы іх абмеркавалі. Гэта было бы вельмі нам карысна, бо гэта падтрымлівае розум цвярозы, калі можна Тут абмеркаваць. вельмі цікавае меркаванне ёсць. Вось Владислав Такар піша: пахан, шысткі, аснова стварэння сучаснага суспільства, так бачу. Я не ведаю, што гэта значыць. Можеш перакласці, походу гэта пра пахановую шасцёрку, аснова стварэння сучаснага грамадства. Блин, не ведаю. Я спадзяюся, што я згодны. Я не разумею, пра што вядзецца, але спадзяюся, што гэта нешта, з чым я згодны, таму што это вельмі важна. Вось, а яшчэ можам, а ёсць інструментарій для галасавалкі? Вось, мы можам вызначыцца, ці п'ю я сёння піва, ці не п'ю? Я думаю, у нас такая магчымасць ёсць. Гэта вельмі добра. Гэта толькі вось, як бы, калі у аўтара канала ёсць такая. Зараз мы паспрабуем гэта зладзіць. Добра, потому што я ўжо пачынаю адчуваць нейкую смагу. Вось тут яшчэ побач са мной папулярны беларускі рэжысёр Юрій Сімака. Прывітанне. Вот тебе перадаюць прывітанне. Нам яшчэ казаў Вожак, вядомы беларускі рэпер, што ён на стрым прыйдзе толькі калі ён з зарплаты купіць сабе піва. А гэта сапраўды ён вам так сказал, і вы ему сапраўды напісалі? Ты ж ведаеш Вожака? Конечно. Ну вось ён тут жыве, тыпу, у Батуме. Я учора з ім сустракаўся, і ён паклікаў яго да нас на стрым, і ён мне кажа: ну слухай, вось зарплату дадуць, тыпу, тады і прыйду, таму што стрым без піва гэта, ну як, вяселле без невесты. Ну так, сапраўды. Але я прапанаваў яму праставіць, але ён адмовіўся, ну горды чалавек, усё ж такі рэпер. Вось кажа, зарплата хутка, тады і будзе піва, тады і будзе стрым. Блин, вельмі цікава сапраўды даведацца, хто ж ён такі, таму што я давно ўжо ведаю пра існаванне і пра творчасць, можа гадоў з 15 ці нешта такое. А вось як бы даведацца, што гэта за чалавек, не выпадала ніколі. А вось у яго учора выйшла інтэрв'ю на Еўрарадыё, насамрэч там шмат чаго становіцца зразумела. Вось, напрыклад, мне спадабалася яго фармулёўка, ён сфармуляваў беларусаў як нацыю, так, як ён сказаў? Нешта я забыўся. Вова, ты не памятаеш?
Не. Мне Так. больш за ўсё спадабалася, што ён апеляваў у сваіх размовах пра беларускую ідэнтычнасць да людзей, якія ў прынцыпе не задумваюцца ў сваім жыцці пра тое, беларусы яны ці не. Вось пра сельскіх усялякіх жыхароў. І мне здаецца, гэта найбольш адэкватны падыход, таму што я, Вось, напрыклад, упершыню ў сваім назваў жыцці беларускую беларусу мову нацыяй пачуў кампрамісам. там Вось не ў мне Менску, гэта як гэта спадабалася. зараз прынята, Сябры, вы калі размаўляеце бабуляў, адначасова. дзядуляў. Ну, вось. Так, ну гэта класіка, размова адначасова, гэта нармальна. Так вось, Так. ну Вожык вельмі цікавы чалавек, вельмі цікавы чалавек. Можаш паглядзець інтэрв'ю, там, конечно, душнавата, таму што вядоўца, як бы, ён заўсёды гне сваю лінію у размовах гэтых, але Мы Можа, такое любім. можа выгнуць яе назад. Так, Зразумела. Ну так, ну а вы, сябры, ну давайте распавядайце, кого слухаеце, што называецца, давайте. Што слухаеце, хто па-вашаму нармальны там, і тады мы можам цябе абмеркаваць. наадварот, каб ты распавёў нам, каго трэба слухаць. Ну, дык Бо- вось, а мне для пачатку трэба даведацца і пра існы стан рэчаў, каб ведаць, ад чаго адштурхоўвацца. Я скажу пра сябе, што Я запусціў апытанне. прыняў іслам, і вырашыў для сябе, што я больш не слухаю музыку, якую ствараюць людзі, таму што гэта абсалютна бессэнсоўна. Штучны інтэлект, ён знішчыць і людзей і жывёлаў. Для чаго нам гэтыя гукі прыроды, для чаго нам усё гэта, калі ёсць згенераваная штучным інтэлектам музыка. Ось, таму я слухаю цяпер толькі згенераваную музыку, якую ты мог пачуць на нашых стрымах, якую я генерую сам. Вось. Геній. Безумоўны геній. І музыка геніальная. Мне вельмі падабаецца. Ну, самае галоўнае, это ж выклікаць эмоцыю. І тут цябе няма роўных у беларускім кампазітарстве. Я згодны. Вось, Вова, а ты што скажаш? Ты якую музыку из того, што цяпер выходзіць, лічыш нармальнай? Ну, я зараз таксама схіляюся да думкі, выказанай нашым хлопчыкам. Гэта, дарэчы, канал на Ютубе, можаце падпісвацца, там вось будуць выкладацца гэтыя цудоўныя кампазіцыі. Але да таго, як я пачаў слухаць неўрамузыку, у мяне была такая ілюзія, што жывая музыка, яна мае, у прынцыпе, права на існаванне. Вось, і я слухаў у апошні час больш металу. Ну, беларускага, я так разумею, крывіцкага. Ну, на жаль, не. Пакуль што я групу «Камаедзіца» не ацаніў. А шкада, альбом «Дзеці лесу» ну, я лічу хорошым. Там ёсць песня Крывіцкім металам ёсць «Мой продак праблемы. медведь». Я ведаю песню «Медведь» ад Кіш. Ну, гэта ж нас не цікавіць, это ж абсалютна такое нейкае... Украінскі, дарэчы, песняр. Так што... Хто канчатна? Гаршок. Не, ну у нас, зноў ж таки, я ж кажу, наша замежная как бы не цікавіць эстрада, то у нас Так, сваёй нас толькі багата. польская цікавіць, так што... Так, да, накшталт вось мяне, сапраўды, гэта да. Гэта добра. Дарэчы, я слухаў песні, у мяне ўзнікла такое пытанне, адкуль у беларускага музыкі столькі адсылак на гражданскую абарону? А вось это, дарэчы, хорошае пытанне. Ёсць група адна з двух словаў. Там першае пачынаецца на П, і другое пачынаецца на П. Вось такая група ПП. І вот там спявак, он аднойчы тое ж самае мне сказаў, я просто в дзяцінстве вельмі любіў слухаць, мне было каля 12 год, у меня былі рваныя джинсы, я хадзіў по раёне і слухаў Егора Летова і групу «Гражданская оборона». І агулам, мне здаецца, нават больш нічога і не слухаў. Вось, быў
2014 год дзесьці, і гэта мне все, конечно, въелось. А пасля это же яшчэ і стала больш-менш як бы прынятым у грамадстве, што нават стала не то, што не сорамна, а наадварот вельмі пачэсна слухаць менавіта гэтую групу, і таму я там уже разгулялся, конечно. Но теперь, конечно, замежную эстраду не слухаю. Но засталось нешта, это все в голове просто. Но замежную эстраду і не варта, я думаю. Не вельмі цікава, я думаю. А ведаеш польскую групу Lady Punk? Ну, гэта лічыцца у іх адна з асноўных, да? Типа накшталт нашай мроі, наколькі я памятаю. Магчыма. Альбо нашага Уліс. Вось мне здаецца, яны больш падобныя. Ну, накшталт, да, я бачыў, што ёсць такая лінія пераемства. Ну, я асабліва, ну, я бы не разумею, да, і зноў ж такі, навошта это слухаць, калі ёсць у нас абсолютно такія ж групы. То есть навошта слухаць две аднолькавыя групы, калі можна слухаць толькі адну? Ну так, навошта слухаць Уліс, калі ёсць Lady Punk? Ну, это потому что Я не ведаю. это потому что Напэўна, ты для таго, каб- краковяк. Напэўна, для таго, каб атрымліваць у 2 разы больш асалоды, можна ўвогуле ўключыць у адзін навушнік адно, у другі другое. Да. Відавочна будзе ў 2 разы лепей, калі тебе падабаецца гэты гурт. Ну, пэўным сэнсе, да, калаш ты маеш на увазе зрабіць. Ну, конечно, Ну, музыкальна. это добра. Ну так, да, это добра, Мышап. дарэчы. Ну, так, Я думаю, чалавек, які ўпершыню паспрабуе ўключыць у адным навушніку славу кмета, а ў другім гражданскую абарону, вось гэты чалавек прывядзе нас у выніку да перамогі. ну, в пэўным сэнсе. Ну, я лічу, что в дзяцінстве это реально самое лепшае, что можно послухать. Ну, это как-то ставит некие приоритеты хорошие, и, может, нават какие-то добрый густ прививает в пэўным сэнсе. Таму это... Я сястры ўключаў групу Беларусь. Не, я не про себя, конечно. Но это добра, что ты ведаешь такую группу, потому что выявилось, что никто амаль не ведает про 5 альбомов группы Беларусь, которые были выпущены только в 2020 году. Пока вся дискография наличивая просто безліч альбомов. Ну, калі у інтэрнаце над табой жыве Кірыл Руды, то даволі складана не ведаць гурт Беларусь. Вось. А вы хтосьці вы знаёмыя з Кірылам Рудым? Ну так. Боже, Вялікі дзе ён чалавек, цяпер? вядома. А ён скончыў ФСН, мне здаецца, ці аднавіўся туды. Гэта я ведаю, але чамусьці сувязь знікла з ім. У нас мы в 23-м годзе перыядычна па п'яні стэлефаноўвались, размаўлялі, а цяпер зусім перасталі. Вось увесь 24-й год ад яго невесткі. Вось калі б Сцёпін да нас змог далучыцца, я думаю, у яго былі б нейкія звесткі наконт гэтай легендарнай асобы. Сапраўды, я сваё жыццё без Кірыла не уяўляю. Ну, я думаю, яно б пайшло не по таму накірунку. Ну, сапраўды, так, да. Сусветнага прызнання наўрад ці я бы мог дамагчыся без адпаведнага, як это ведаеце, кажуць в Америке, background. Так, не прайшоў бы ты бэкграунд-чек без Сцёпіна і... Сцёпін таксама кумір, безумоўны. Я вельмі часто вспоминаю группу «Дым над Двиной» і песню «Афганская». Я ніколі не забуду яе. Ну, ўсё ж таки аўтарства гэтай песні належыць не Сцёпіну, а Кірылу Богданову, беларускаму ваяру. Вось. Але мы не будзем пра гэта. Блин, а мне цікава справедливости, потому что я был великим аматором песни группы «Дым над Двиной» «Афганская». Я вось таксама не могу забыцца пра гэтую групу, потому что больше гаўно напісаць немагчыма. Мне вельмі падабаецца. Ты дарма так кажаш. Великолепная песня. Адзіная ў сваім відзе і, ў прынцыпе, адзіная ў гэтага гурта. Вось, не вышедшая ни на одной пляцоўке. Акрамя ВКонтакте.ру. Я памятаю этот сайт, и мне вельмі шкада, что все люди перестали им користаться. Он вельмі хороший. Вельмі ФСБшны, на жаль. Так что ты сказал? Вельмі ФСБшны, на жаль. Таму... Гэта прыметнік? ФСБшны, ну так. Ну, под ФСБ.
Ну, от ФСБ. От ФСБ. Это что значит? Федеральная Это служба Гурс безпеки. Степина. Фурцовина. Так. Это супер. Неправда. Гурт Стёпіна гэта ўсё ж таки дым над дзвяной, Дым над земной. Песня афганская. Я б сказал, над Бог. імі стаіць кантора глыбокага бурэння. Я бы попросил, Степин, коли ты меня чуешь, ласка, дошли мне mp3-шник дыма над двиной афганское в Телеграм, я буду тебе так удячный. Ну и плюс нам там треба, напевно, стелефонуватися особно і порозмовляти, коли тепер не отрымливается. Бо мы вельмі давно не размовляли, на жаль. На жаль, Стёпін, магчыма, нават у созвоне з табой не зможа падключыць сабе гук. Вось, таму што, ну, ты разумееш, для чалавека, які займаецца саунд-дызайнам, падключэнне гука для Дыскорда гэта занадта цяжкая задача. Ну это тому, что мы абмяркоўвалі з вами гэта, тому что гэты месенджер абсолютно не інтуітыўны человеку з нормальной там гуманітарнай адукацыяй альбо там гуманітарнай візай разобрацца ў гэтым абсолютно немагчыма. Ну так, гуманітарная віза, конечно, вырашае. Ну, магчыма, табе твоя гуманітарная віза дапамагла, вось Степін ніяк не можа разабрацца. Вось у Стёпіна гуманітарнай візы няма і гуманітарнай адукацыі, дарэчы, таксама там. У яго мне віза таксама толькі няма. мастер-карт. Я не Разумееш, скончыў. у цябе ўсё ж таки больш курсаў гэтай адукацыі. Так, правда. Ну, у вас же виза MasterCard, ну, нельга там в этой краине на Б. Не, можна. Все там Да, працуе. можна? Я думал, что Конечно. нельга. Конечно. Беларускія А. карткі працуюць нават у Грузіі. Я думаю, у Польшы яны таксама працуюць. Не ўсе, але Не. Ну, дакладна не Прыорбанк ўсе, хутчэй можна так працуе. сказаць. Прыорбанк хутчэй за ўсё працуе. Ну, ладно, я вам даверусь, бо сам не карыстаўся нічым з гэтага. Не, все-таки, Ну, да. я таксама, але ёсць, так скажем. Але злыя языкі кажуць. сувязі. Так, добрыя языкі, добрыя. Мы ухваляем усё беларускае, нават карткі віза ад Прыорбанка. Да, все беларускае, это вельмі здорово. Што нам пішуць? Што нам пішуць? Пытанне да госця. Вы працуеце на кантору? На кантору. Гэта вельмі добра, што чалавек ведае, што на сленге ментов КДБ это кантора. Ну, мы ўсе канторскія. Я працую на Зенона, адпаведна Зенон КДБ працуе таксама, то есть у меня есть такая, в принципе, вельмі добрая зарплата, я атрымліваю 100 тугриков на беларускую карту МИР. ПИС. Права і Піс, справядлівасць. гэта права і справядлівасць, правда? Все верно, все верно. Крошка, сын к отцу пришел, у него проблема. Батька из дома ушел, позаузеть за Неман. Гэта правильно. Тут, дарэчы, у нашай апытанцы, якую мы запусцілі, пакуль што 100% людзей выказалася за тое, каб ты выпіў ўсё ж такі піва, і у душках шмат. Я спецыяльна зрабіў такую опцыю. Добра, тады 10 праз 15 хвілін я вас пакіну, каб гэтым заняцца, бо ўжо гадзінку размаўляем, і мабільны телефон мне не дазволіць больш, на жаль. Бо у него всего один выход под слухавкі і под зарядку. Ну, ты можешь Добре. отключить наушники и подключить зарядку. Я не смогу, на жаль, потому что я в кинотеатре лiterально знаходжусь. Ну, ладно. Тады трэба хутчэй абмяркоўваць, як бы, што слухаць сучаснаму, як бы, нацыянальна арыентаванаму беларусу, што ухваляе Зенон Пазняк, бо яму даслалі мае неўратрэкі і яму не спадабалася. А як он ты сказал, вырашыў, что... А кто дослал? Почекай, ты гонишь ці гэта свет? Я не гоню. Я не гоню. Окей. Хлопчык з амерыканскай дыяспоры даслаў мае трэкі шыішныя да Зенона, і Зенон не ўхваліў, сказаў, што гэты шыі выглядае як ідыёт, але калі навучацца, то усім капец. Ён подумал, что шии это реальный человек, это инициалы, так? Магчыма. Я думаю, что так. Добра, слухайте, ну сябры, что я могу вам параіць? Только обовязково, значит, записывайте, занотовывайте. А вот памятаете грэшнага зніча? Пачынаем пісаць. Што? Вы памятаете грэшнага зніча?
Не. Это один из першых беларускіх дысідэнтаў, Бембель его прозвішча, і он в один момент сышоў в Жыровіцкі манастыр і там пачаў страшна крывіцкі ведаць. Ён типа выступае за русский свет в центре в Жыровіцкім манастыры, што ў Гарадзенскай вобласці. Что-то я не успеваю записывать. Пишет Тарашкевич верши про натовского антихриста, которого мы переможем своей крывіцкай силой и иконой Маці Божией Жыровіцкай. Вось раю вам азнаёміцца з творчасцю. Дык вось ён казаў на эту тему, что вельмі это важно все, то, что мы з вами абмяркоўваем. Яшчэ раз, пад якой назвай ён існуе? Знич его псевдонім. Пачакай, мне здаецца, яго літаратура. Я не про группу Знич. Это то, что на могилках, правильно? Что? Знич, это то, что на могилках, правильно? На якіх могілках? На ўсіх. Не. Ну, типа да, но типа не, напэўна, не ведаю. Карацей, гэта беларускі паэт, з творчасцю которого я вам раю азнаёміцца. Асабліва, калі вас цікавяць лёсы белай расы. Потому что там ён даследуецца. Куды ён выкладае свае вершы? Нас цікавіць толькі лёс чорнай расы. Ён друкуе іх, ён друкаваў іх у лістках в Жыровіцкім манастырі, раскідаў па Беларусі. Но ёсць яшчэ в інтэрнэце ёсць відэа, дзе ён чытае свае вершы вялікія. В Ютубе? Так, да. Ну вось бачыш, НАТО нават яго паглаціла, і амерыканскія тэхналогіі ён не змог абысці, як не стараўся. Варта просто загугліць Знич чытае свае вершы. Вось, што з музыкі я могу вам параіць, сябры, слухайце, калі ласка, групу Yellow Power. Жоўтая моц. Yellow Power. Это вельмі хорошая беларуская група. Я пераб'ю, ты казаў пра сваю групу 1488. Так. Як назву мы, конечно, асуджаем. Тут мелася на ўвазе просто як бы любимая лічба славы. Ён пад ёй нарадзіўся. Не, гэта просто год адкрыцця мыса добрай надзеі. У тым ліку таксама. Вось. Яго ты не раеш? Год планавання Вітаўта, я лічу. Так, напэўна. Вось, ну і што, ты хочаш запытацца пра гэту групу? Так? Не, я хацеў спытаць, ці не раеш ты яго і гэты гурт слухаць, і дзе можна знайсці гэтыя песні? Можна знайсці, калі на Ютубе забіць «Ворагі не ведалі». Кліп на весь альбом 7 хвілін доўжыцца. 7 хвілін альбом, так. Ну, гэта добра, но хаця я ўжо стасую гэтую мэроду пра тое, што больш 0 секунд я не слухаю. Ну, вось 7 хвілін можна паслухаць. 7 можна, кампраміс. З кліпам самае то. Вось, што яшчэ раю вам паслухаць, сябры? Паслухайце, калі ласка, мае песні па некалькі разоў, уключыце іх і выключыце гук і паставьце іх на паўтор, таму што вядомая потоковая платформа Spotify шведская обрезала монетизацию большай частцы музыкаў, я у тым ліку. Я не атрымліваю грошай з праслухоўванняў, каб іх атрымліваць, мне трэба як мінімум, каб 1000 на год праслухоўванняў у мяне было. Вось, таму я прашу вас дапамагчы мне ў гэтым, уключыць мою музыку і ставіць ее на паўтор. І выключыць гук. І займацца сваім справам. Без праблемаў. У меня есть решение для твоей проблемы. Ты можешь скомпаваць сабе браузер Dolphin, открыть его ў некалькіх вокнах і поставить там просто на кожнае окно прокси. Я разумею, что гэта ўжо пачалося складана. Это уже, да, гэта рэч, которую я со своего перегретого айфона навряд ці зраблю. Вось. Ну, мабуть, себе з'явіцца ноутбук. Мабуть, калі мы збіраем на мабуть, агентура тыпання. Вось, і ты зможаш тады накручваць. Я хацеў яшчэ спытаць пра тое, як табе падабаецца ці не падабаецца ўвогуле твоё стаўленне да сучаснага вось гэтага тренда у Беларусі, што з'яўляецца ўсё больш і больш жанчынак, якія
робяць фонк, не толькі фонк, там усялякія розныя вэйвы з выкарыстаннем Что такое народнай фонк, я творчасці. нават не ведаю. Окей, я называю то, что ты сказал, я называю это этнотрэп. Ну, окей, там і трэп ёсць, і фонк, ну так. Так, да, я вельмі негатыўна ставлюся да гэтага. Мне гэта вельмі эстэтычна, не блізка ідэалагічна. Ну, то бок, это все выглядае як вельмі вельмі такое нешта не маё. Я не адчуваю ад гэтага ні салоды ніякай, не магу гэта сур'ёзным. А вось пры гэтым група Палац, як бы, которая рабіла тое самае толькі ў 90-е гады, падаецца мне надзвычай свежай, надзвычай хорошай. Я не ведаю, чаму гэта так, это, напэўна, маё какое-то асабістае стаўленне, но тое, што ты вось описываешь гэту музычную з'яву, я, на жаль, ніяк не магу ні ў якім разе слухаць. І, ну, в принципе, может быть, і не раю. Прынамсі тое, наколькі шмат такой музыкі паказваюць, што гэта, напэўна, нешта не проста так, што называецца, не самае добрае, может быть. Не ведаю. Ну, так, мы да стрыма я распавядаў, што зараз у трендах тыктока з'явілася чарговая такая, чарговы, я не веду, мэшап, ці як гэта назваць, беларускай вядомай песні народнай з словамі Аллаху Акбар. Вось. І гэта вельмі папулярна. Ну, гэта пацешна. Мільёны праглядаў, мільёны праслухоўванняў гэтага ўсяго. Вось. Ладно. Так, Вова, ты казаў пра тему. Дакладна какой-то... На тебя не чуваць. Твои вусны вырушацца. Выбачаюся, я сказаў гэта ўсё губамі, але вам не было Губазик. Вуснамі. Так, у мяне ёсць больш цікавыя тэмы для абмеркавання. Як ты ставішся да квадроберу? Гэта тыя, з которых здымалі пратэсты ў 20-м годзе з неба, так? Не, гэта квадракоптары. Квадроберы гэта людзі, якія апранаюцца жывёламі і існуюць як жывёлы. Я думаю, что такое можна рабіць, напрыклад, на каляды, калі хтосьці апранаецца коскай і калядой, да? То есть, я думаю, что варта как бы не придумлять тут ровара і існаваць в межах наших старых звычак паганскіх, хрысціянскіх, якіх-колевік. Я думаю, что і там дастаткова жывёльнага контента для ўсіх ахвочых. Я думаю, Добра, что... калі хтосьці перапранаецца кустом, вось як ты лічыш, гэта ўжо вычварэнства ці яшчэ... Жак Ив Кусто, да? Не, звычайным кустом, як Джордж Буш, ведаеш, старэйшы, молодшы. Хмызняк, да? Ну так. Ну, я думаю, что люди, которые робят... Вот, ведаеш, у нас в Беларусі нашай роднай вельмі шмат людзей кожны год, штогод знікаюць бесследна. І у меня есть гіпотэза, што гэта звязана з тым, што людзі ў грыбы альбо па ягады, калі ходзяць, апранаюць камуфляжную вопратку, іх немагчыма знайсці пасля, таму што они зліваюцца з атачэннем, то бок становіцца такім хмызняком, да? То есть і праз гэта у нас так шмат людзей губляецца. Таму я, вядома, таксама супраць гэтага, бо гэта можа прывесці да такіх непажаданых наступстваў, брутальных. Так, наш глядач заўважыў, што пераадзягацеся в козу трэба на Кавказе. Ну, калі вы хочаце, каб вас... Ладно, гэта выразана цэнзурай. Вы взаимодейничали з вами, я так разумею, маецца на увазе стары стереотип про народы. Дарэчы, со мной поделились тут думкай, что в советском НКУСе існавалі цэлае бюро по придумлению национальных стереотипов, там типа накшталт там Бульбы, Кавказа, эстонцев, которые занадто повольные, там и так далее, и что это придумляли специальные люди в ЧК, в специальных кабинетах адмысловых. Мы, конечно, ў гэта не верым. Ну, я веру. Як мы все ведаем, Беларусь придумаў Ленин, вось, і... Вот, можно, дарэчы, з того, что послухаць. Можно послухаць песню группы Марк «Ленин, Сталин, Джиджи Аллен». Ленин, Сталин, Джиджи Аллен. Гучыць як хіт. Так, это сапраўды добрая песня. Я раю вам азнаёміцца з ёй. Вельмі шмат добрай музыкі. А не, гэта іншы чалавек.
Так, новины Дагестан читаем. Ну, ладно. Наступны Так, стрым будзе гэтаму прысвечаны. Стёпин нам даслаў, што перапранацца трэба в казу, як амерыканскі музычны інструмент. Я, дарэчы, граю на казу, і я вельмі рады. Дарэчы, я таксама калісьці граў, у маёй дзяўчыны быў дзень нараджэння, і фактычна мы, можна сказаць, пазнаёміліся там праз тое, што я граў на казу. Так, Я гэта не трапіў у аніводную ноту, калі граў Пітера Мёрфі гэтую Strange Kind of Love. Ось, але ёй спадабалася. дзіўны кшталт любові, Так. па-нашаму, калі сказаць. І дзіўны кшталт гульні на казу там прысутнічаў. Ну, падзьмуць у казу, гэта мы ўсе любім. Гэта наша старадаўняя Так, на крывіцкая забава. Каўказе таксама гэта старадаўняя каўказская забава. Я даю перавагу зубрам усё ж такі. Ну, Таму што ты напісаўся паспрабуй з літары пазьмуць Z. зубора яшчэ. Так. Зубр наш хлопчык. Ну, праблема вось падзьмуць у зубра, мне здаецца, што можна памерці пасля гэтага, але калі ты сапраўдны як бы ваяр, сапраўдны вось мужчына шчырага лёсу, то можна паспрабаваць адправіцца ў зубровую вальхалу. Ну, сапраўды, але баяцца смерці заганна, сябры, вось што я вам скажу. Так, трэба баяцца Зянона На Станіславовича. яго таксама нельга баяцца. Ну, ну што баяцца? Это ж наш, как бы, дзякуй за шчаслівае там всё на свеце, там, наш правадыр, как бы, ён нас нікога не пакрыўдзіць, толькі па справядлівасці. Я шчыра так лічу. Слава, калі будзе ода Зянону Пазняку? Я думаю, што ўсе песні так ці інакш ёй ёсць. Не, ну разумееш, усё ж такі ўсе песні гэта ўсе песні. Гэта заўсёды так, у кожнага аўтара ёсць нейкі асноўны такі ўплыў, але ўсё ж такі вось калі будзе вось паўнавартаснае прысвячэнне Зянону Станіславовичу у выглядзе, я не ведаю, оды ці... Я просто не ўпэўнены, што я смогу напісаць нешта лепшае за песню из передачи «Цирк задротам» да радио «Свобода». КДБ працуе... Цирк задротам? Ну там что-то... За «Цирк задротам» на радио «Свобода». Была передача, там рэпер Вінцэнт. Вінцэнт... Задротам цирк. А я не ведаю. Гэтый і Вінцэнт, рэпер, там зачитываў рэпчик з нагоды актуальных навінаў. І там на той момент же было прынята гасіць как бы Зянона Станіславовича. І там был трек «КДБ працуе на Зянона без лохатрона, без лохатрона». Вось... Я думаю, што я не смогу нічога лепшага напісаць. Просто у меня не атрымаецца. Куды мне да рэпера Вінцэнта, выбачаюсь. А як же Зянон Хоп? Таксама не кепска. Ну, то есть, ёсць людзі, которых этим займаюцца, я займаюсь все-таки трошки іншымі рэчамі. То есть, милиционеры, да, вот это моя тема збольшого. Милицианты, там, проститутки и так далее. Это мой кшталт. Мой кшталт тэматик. У мяне ёсць яшчэ одно такое пытанне, паколькі ты кажаш, што ты хутка ўжо ад нас адыдзеш. Так, да, адвалюсь літаральна праз 5 хвілінак. У мяне пытанне, ці не хацеў бы ты зладзіць які-небудзь гітарны стрым? Тупа пажылую гітару прынесці і нам штосьці заграць. У меня, на жаль, просто таких тэхнічных магчымасцяў няма. Просто ізноў ж таки, как мінімум, просто што у меня няма камп'ютара. Вось. Але я неўзабаве уже поеду в гастрольнае турне по гарадах Польши. Вось, я думаю, што я абавязкова завітаю в Краков, напрыклад, і першага я буду в Познані іграць, 30-го я іграю в Варшаве, яшчэ, напэўна, неўзабаве Вроцлав будзе. Ну, карацей, можна будзе просто жыўцом прайсці і паслухаць. Усім падпісантам канала Маргінез ад мяне будзе сюрпрыз. Так, сюрпрыз як ад Унабомбера. Не, будет не Унабомбер, а Дуабомбер. Вашу, ну так бы мовіць, і уперад і ўзад. Да, так, передача запрашаем назад.
на стрим, на концерти Слави Кміта, я так розумію, з Кміт-ансамблем. Мід-ансамблем, так, сапраўды мы зараз поедем, тому що ми хороша група. І все буде добре. Я сподіваюся. Ось. Ти можеш нам більше розповісти, де ми можемо, як кажуть українці, подивитися на гэта все? Ну, анонсы будут. Числах Анонсы будут. Сачыце за соцсетками, что называется, и зноў ж таки на концертах все подписанты канала Маргинес могут до мяне подысці и атрымаць змястоўную размову на кшталт такой, которая отбылась между нами с вами сегодня. То бок я думаю, что кожны бы из ваших подписантов хотел бы гэтага. Я думаю, безумоўна. Я думаю, напэўна, асабліва капітан, вось ён такія размовы. Так, у нас ёсць падпісант, ён падпісаны як капітан, ён больш за ўсё ў жыцці любіць такія размовы, і калі яго страпоняць у дупу, ён сам нам прызнаўся, але ніхто не пагадзіўся на гэта пакуль. Магчыма, калі ён падыдзе да цябе на канцэрце, ты пагадзішся. Поразмаўляць, прынамсі, сябры, я супраць того, чтобы людзі вообще навогул адзін да аднаго дакранались. Я дакранаюсь только до гитары. Все остальное мне абсолютно агідна. Так, ну, тады, капітан, ты зноў у пралёце. Што ж? Так, на жаль, так. Ну, вось, тады, сябры, што? Я зычу вам прыемнага вечара. Дзякуй, што запрасілі. Я з радасцю захвотаю. Прыйшоў бы яшчэ раз, можа, больш у такіх камфортных умовах. Як бы зычу вам плённай творчасці і ўсяго такога. А цяпер я яшчэ курыць хочу, просто пиздец, вы бы знали. Дзякую. Вось я нагадаю, што у нас у выніку галасавання аднаго чалавека, вось мы завяршаем апытанку. Да, І чалавек прагаласаваў за тое, каб ты шмат выпіў піва. Я пастараюся не выпіць піва, і вы выпіце піва за маё здароўе, а я выпіў за ваш. Я выпіў каву за твоё здароўе. Дзякуй, калега. Все, давайте, счастливо. Все, давай, пакуль Пожалуйста, прыходзь вы меня яшчэ. из конфы не выдаляйте, я, может, буду что-нибудь писать. Мы не выдаляем, збіраемся. будзеш тут. Супер, давайте, сябры. Пакуль. Так, ну, топова пасядзелі, я лічу. Так. Маловато, але... Я яшчэ Гэта на затраўка 100 такая стрымаў. Я лічу, што сёння быў адзін з найлепшых стрымаў, якія у нас толькі былі. З найлепшымі жартамі, найлепшымі парадамі. Вось. Не ведаю, як лічыць наш адзіны глядач, але нават калі ён лічыць не так, то ён просто долбаёб. Вось. Так, я не ведаю, ці будзем мы працягваць правильно. наш стрым? Думаю, так, чаму б не. Магчыма, Сцёпін зараз далучыцца ўсё ж такі. Так, што-небудзь Сцёпін, сэнсоўнае калі ты з нас гэтага чуеш, атрымаецца. то паспрабуй зноў перазайсці. Я не ведаю. Магчыма, Слава блакаваў Ён цябе піша не. Не, Ну, ну і... Лох, підер. Ладно. Так. Цалкам згодны. Што ж, паважаны глядачы, він єдиний, хто підтримав нас. Тепер ми за нього горою. За славу і двор, так би мовити. Так. Дарэчы, калі нас хтосьці глядзіць з тых людзей, якія ў нас у нацыянальных людзях тут, то можаце далучацца. Не ведаю, мабыць, калі які-небудзь Ярослаў Григор'яў нас падглядае там. Думаю, што норм стрым. Ну, дзякуй. Да топовый стрым. Топовый. Я хачу вельмі гітарны стрым, вось это было б топава. Трэба хутчэй... Трэба, вось ведаеце, дапамагайце Кміту, каб ён новы комп сабе купіў. Так, вось у нас ва подписывайтесь ўсіх праблемы з кампамі. На телеграм-канал Вячеслав Кмит латинкой. Падтрымлівайце Вячеслава Кмита, прыходзьце на яго канцэрты. Я думаю, Вова, ты калі з ім сустрэнешся у Кракаве на канцэрце. Тут на стрыме пиздой пайшло ўсё. Так, ясно. Я бачу, таму што Слава выйшаў. Зараз мы гэта паправім. Похвай по-беларуску. Ты пакуль адкажы чалавеку, які пытае пра старога Ольфа. Так. Владислав
Токар, вы чулі песні гурту стары Ольса, вядома, гэта адзін з моих любімых беларускіх гуртоў. Так, у іх на вакале вельмі цікавы чалавек, ён гусляр, і у яго была свая майстэрня ў Менску, але яна згарэла, ён збірае на яе грошы, таму калі любіце творчасць старога Ольсы, можаце падтрымаць яго. Вось, яго гуслярскія канцэрты гэта тупа топ. Ну, Такія творчасць справы. старога Ольса гэта ў прынцыпе тая рэч, якая можа ўвогуле ўсіх нас беларусаў аб'яднаць вакол такой, ну, у прынцыпе, вакол гісторыі. Так, асабліва вось гэта гістарычная песня Child in Time, старажытная беларуская. Так, асабліва Групы альбом Purple. кавераў на класычны рок, вось гэта тое, што Вось, так. скрэпа так. наша духоўная. Не, сапраўды стары Ольса вельмі файны гурт. Я калі вось мяне хтосьці з палякаў, напрыклад, пытае, якую музыку паслухаць па-беларуску, я раю звычайна 3 гурты. Гэта Лявон Вольскі, ну, у прынцыпе, усе гурты, якія з ім звязаныя. Гэта Улес і гэта стары Ольса. Ну, вось. Асабліва для палякаў гэта такая лепшая група для рэкамендацыі, таму што там шмат песен менавіта такіх польска-беларускіх, такой старой рэчы паспалітай. Там, напрыклад, Багародзіца такая больш збеларусізаваная. То бок, ну, Багародзіца спачатку гэта песні, ну, прынамсі мы пра яе ведаем як, ну, з крыніцу як польскамоўная. Вось яна была запісаная там па-польску у польскім перакладзе аднаго са статутаў, па-мойму. Але вось стары Ольса заняліся тым, каб гэта пераасэнсаваць, вось, зрабілі беларусізацыю. І такую ж самую беларусізацыю вы можаце заладзіць з вашымі знаёмымі палякамі, альбо, не ведаю, з украінцамі таксама, калі вы ім прапануеце паслухаць старога Ольсу. Любімая, мне здаецца, моя частка іхнай творчасці гэта альбом, я не памятаю, як ён называецца, нешта вялікія бітвы, музыка вялікіх, ну, нешта такое, карацей, пра бітвы. Там пра Аршанскую бітву, пра гэтую Грунвальдскую бітву. Ну, вось там такі гераічны эпос. Так, ну, стары Ольса гэта даволі папсовы гурт, адзін з самых вядомых, у прынцыпе, беларускіх гуртоў. Там пра яго мала сэнсу пытаць, ці ведаем мы, таму што, ну, амаль усе ведаюць гурт стары Ольска. Гэта як пытаць, ці ведаеш ты Вольскага. Ну так. Хутчэй за ўсё ўсе ведаюць Вольскага. Ну, гэта класіка такая. З новых Так, музыкаў я мала каго магу параіць паслухаць, насамрэч. Владислав Токар піша, у нас схожий гурт є козацька хорея, вони теж записали заспівали Богородицю. Пісні на тему раннє. У мене просто такими маленькими літерами все жесть просто. Ранньо модерної історії. Короче, зрозуміло. Ну, я не чув козацьку хорею, але можна послухати. Владислав, ці ёсць ты ў нашым дыскорд-канале Маргінез, калі табе не впадло, што называецца, можаш даслаць туды спасылку на гэты гурт. Ось. Калі тебе там няма ў дыскордзе, маю на увазе, то далучайся. Мы фармуем там такое маргінальнае кам'юніці. Так, далучайцеся. Там ёсць пакуль што 2 такіх асабліва актыўных персанажа, але заўсёды знойдзецца месца на яшчэ вельмі шмат. Тут існуе магчымасць таксама і размовы праводзіць. У нас ёсць тут канфа для агентуры. Ну, мы зараз не ў ёй знаходзімся, мы ўсё ж такі нацыянальныя людзі. Але калі у вас ёсць жаданне паразмаўляць з аўдыторыяй, з мэтавай аўдыторыяй канала Маргінез, то запрашаем. А ці ёсць у нас у
Пісанне спасылкі на гэты самы Discord. Ёсць, там на ўсё ёсць. Так, тады заходите ў апісанне канала, вось спасылкі на соцсеткі я бачу, і далучайцеся да нашага Дыскорда. Хз, як далучыцеся. Я толькі што апісаў. У апісанні канала ёсць ссылкі на соцсеткі. Так, увогуле падпішыцеся там на ўсё, каб не губляць ніякага контенту, таму што ну, у нас зараз ёсць і канал у Тэлеграме. Палова контенту ўсяго ў Дыскордзе. То бок вы можете даведацца пра Ну так, выбітнейшыя. самае важнае, на што трэба падпісацца, гэта YouTube, Telegram, Discord. Вось, можна яшчэ на інсту падпісацца. Там больш такая навуковая частка таго, што я раблю. Так. Задавайце вашыя пытанні, гледачы. Сёння быў Слава Кміт. Як вам стрым? Як вам госць? Распавядайце вашу думку, так бы мовіць, на гэты конт. Я лічу, што вельмі мала было сёння Славы Кміта. Трэба было больш працяглы стрым рабіць. Шкада, што Сцёпін не далучыўся, таму што ён павінен Так, быў быць Сцёпін- маторам гэтай размовы пра музыку, бо у музыцы ніводзін з нас асабліва не разбіраецца. Шкада, я згодны. Так. Запрашэнне. Вова, там Што? спасылка бітая. Блядь. Дыскорд? Ёбаны Так. дэгенерат. Кінь спасылку просто на Discord у чат. І ўсё. Вось, я згодны. Discord гэта параша, але лепшага для нашых мэтаў мы не знайшлі. Бо просто канфа ў GTC-Meet гэта не так цікава. То бок увесь я гэты все- час ніхто не мог далучыцца да Так. каналу. Так. Ахуіцельна. Як жа я люблю Дыскорд. Так. Што я хацеў сказаць? Мы не паспелі абмеркаваць вось тое, што Слава недавно стаў акторам. Занадта хутка ён ад нас сышоў. Я думаю, наступны раз, калі ён да нас захоча прыйсці, вось, пасля ўсяго ўзроўню нашых жартаў, магчыма, ён палічыць, што нашы жарты занадта высокага ўзроўню, не дацягваюць да такога ўзроўню маргінальнасці, як у яго, нягледзячы на тое, што канал называецца Маргінез. Вось. Але мы стараліся. І будзем спадзявацца, што ён прыйдзе яшчэ. Так. Песня, так, я научусь. Ну, карацей, так. Я спадзяюся, што я кажу, ты можаш слаць спасылку Вось ў чат? я спрабую зараз зразумець, дзе тут спасылка ўвогуле на гэта. Ну, давай я дашлю спасылку. Ну давай ты Просто дашли. на сам сервак, на сам сервер. Вось. Ну так, вось я Націскалі. не разумею. Мгм. Копировать ссылку. А дзе ты Я гэта вось знайшоў? зараз дайшлю яе у наш чат, а ты яе просто націснеш правай кнопачкай і дайшлеш Окей. мне. Табе? Ой, не дайшлеш Я- мне, а дайшлеш Чат у адразу. чат Ютуба. Не то я кажу. Ось, добра, все, у чаце у Ютубе ёсць спасылка на наш Discord канал, Трэба будзе подписывайтесь. потым яшчэ адкарэктаваць за тую херню. На Ютубе таксама подписывайтесь, ставьте лайки, націскайте на колокольчик, каб вы заўсёды маглі прыйсці на стрым, задаць ваши пытанні топовым гасцям і нам таксама. Вось. Галоўнае, прапануйце нейкіх людзей, каб можна было з імі звязвацца. Таксама прапануйце гасцей, якія вам могуць быць цікавы. Калі яны прыйдуць на канал, дзе 4 гледача онлайн, то мы з імі зладзім стрым. Вось. Шкада, што Є справа. Венедыкуса няма ўжо другі стрым. Вось я за ім сумую. Ён, звычайна, там самы Владислав- актыўны быў. Токар напісаў мне, да, ахахахаха. Гэта пра што? Все адно не заходзяць на канал. На канал. Блядь.
Ладно. Усе пытанні да нашага адміна. Як заўжды, адмін долбаёб. Вось. Што зрабіў канал, на які нельга зайсці? Нахуянна. Гэта канал, на які немагчыма зайсці, немагчыма з яго выйсці, паходу. Гэта канец. Кінець. Ой. Ну, раз у нас сёння музычны стрым, можаце распавесці ў чаце, што вы яшчэ слухаеце. Вось Славе не падабаюцца сучасныя гэтыя народныя такі трэп, народны фонк. А мне наадварот вельмі падабаецца. Я лічу, што за гэтым будучыня. Любое гаўно раней рабілася проста ў стылі рэп, цяпер любое гаўно робіцца у стылі фонк і як нейкі трэп. Я закінуў яшчэ адну спасылку. Так, Вось каму... так, О, я вось чуў нейкі... павучыўся. Так, Нарэшце. усё. Новая спасылка спрацавала. Перамога маргінальных сіл над Дыскордам. Гэта заебумба. Супер. Счёт Запрашаю. 0,500. Не ведаю. Так. З нараджэннем я вас віншую. У пуза і ў дупу пацалую. Так, гэта наш Маргінез прадставаў адзін з нейратрэкаў, які недасяжны ў інтэрнэце, ён таемны. Ты вось нам распавядзі, калі навінкі нейратворчасці убачыць Навінкі свет. нейратворчасці ўбачыць свет, калі ў мяне будзе час, каб гэта ўсё заліваць і фоташопіць прэв'юшкі, таму што мне няма на гэта часу. Звычайна. Вось. Але, магчыма, калісьці ён з'явіцца. Як калісьці ў Славы з'явіцца ноутбук, у мяне з'явіцца час на нейратрэкі. Вось. Ладно, распавядзі ты нам тады, якую музыку нам трэба слухаць пасля Славы. Я не ведаю летом, вось я насамрэч даслухаў усю дыскаграфію Motorhead і, здаецца, усю дыскаграфію, ну, прынамсі, усю тую частку яе, у якой вакалістам быў гэты карацей, вакаліст Black Sabbath, як яго? Озі Осборн. Вось, усю гэтую частку. Мне, дарэчы, не падабаецца Black Sabbath. Ну, як? Падабаецца, але лепшы Black Sabbath быў, шчыра кажучы, не за Озі Осборном. Я не згодны. Я калі ўключыў вось гэты першы альбом, які без Озі Осборна, і калі не пачуў вось гэта... З кім ты? Калі не пачуў... З Діо ці з Гіланам? Я не ведаю, я не памятаю імёнаў. Ну, вось з Гіланам быў топавы альбом, паслухай. Я калі не чую вось гэтага «Cause I am patient number 9». Вось я без гэтага не магу слухаць. Ясна. А як табе сольная творчасць Озі Осборна? Ну, вось я, дарэчы, зараз узгадаў пра песню «Patient number 9». Ахуительны трек. Ну, не ўсе добрыя, але ёсць вельмі такія цікавыя кампазіцыі. Просто Озі Осборн — гэта музыка майго дзяцінства. У мяне бацька быў фанатам Озі Осборна. Ось. Я ўсё дзяцінства слухаў Дрімера, See You on the Other Side, Black Sabbath. Там у майго бацькі была любімая песня, гэта як яна называла? After Forever. Вось. І таму, магчыма, у мяне ўжо выпрацаваўся такі, як бы сказаць, не тое, каб непрыязнь, але проста звычка да Озі Осборна, што, ну, вось ён існуе ў маім жыцці перманентна і не трэба яго болей. Вось. Ну, у іх, дарэчы, таксама былі сумесныя кампазіцыі з Motorhead, з гэтым вакалістам, зноў ж такі. Мне трэба трошачкі пакумекаць
каб яго ўзгадаць. Лемі? Кілмістер Лемі, так. У іх былі сумесныя кампазіцыі, у тым ліку вось гэтая Hellraiser. Гэта ўвогуле, па-мойму, тэкст Осборна. Але ў іх ёсць версія Motorhead, ёсць версія Озі Осборна, а ёсць версія, дзе зрабілі мэшап, карацей, і цэлы кліп. Такі мультыплікацыйны на YouTube можна знайсці, дзе прама яны адначасова спяваюць там квадрат праз квадрат, як нам пакінуў вядомыя клясык Завещалі дзеды і Максім адцы. Дождж. Я, дарэчы, заўсёды блытаю Максіма Доша і Мішу Мавашы, так што Я не ведаю, як можна іх пераблытаць. Це ж такі вось гэтыя Все ж таки Максим Доша гэта наш выбор, а Максим Маваша гэта дрыщавы петух. Ён жывы яшчэ? Хто? Маваша? Ну, яго ебуць у сраку чеченцы, але... ён Я жывы, нешта чуў пра здаецца. тое, што ён зэднаўся. Чуў? Ну, як тебе сказаць? Ну, ведаеш, я не сачу пільна за кар'ерай Мішы Мавашы. Не, ну, Міша Маваша гэта просто... Я не ведаю, гэта ж Чыша аўтар Машаш. песні, гэта аўтар песні, ось гэты «Делаю подход, потом еще подход, я сам расту, и масса тела моего растет». Як такі чалавек можа быць не за Z, я не ведаю. Здаецца, я чуў гэтую песню, але, магчыма, гэта адзіная песня. Я думаю, ты чуў Гэта ўвогуле ягоная адзіная песня. гэтае. Я думаю, ты чуў гачы мікс, які я дасылаў, дзе «Давай футкок, потом еще футкок, браток». О, вось гэта я чуў, так. Гэта, я думаю, ты чуў. Так, менавіта. Ось. І я вось гэтую дыскаграфію Motorhead і Black Sabbath у асноўным праслухаў у партыйнай зале, калі яшчэ яе наведваў. Зараз проста няма ані часу, ані грошай, ані жадання, шчыра кажучы. Што тут сказаць? Бывае. Мне здаецца, наш адзіны глядач Владзіслаў, ён сышоў са стрыма ў Discord, таму, магчыма, наш кароткі стрым трэба скончваць на сёння, бо мы як бы разлічвалі на Славу і Сцёпіна, але Сцёпіна скінула, Слава абмежаваны сваім тэлефонам, таму, я думаю, А ты зараз на сёння стрыме? можна Сам. скончваць. У сэнсе? Не, не на стрыме. Не. Ну, у нас не тады зачынена. ёсць прынамсі 2 гледачы. Ну, я думаю, можна ім включыць Неактыўныя. нейкі трек і пайсці гуляць у цыву, напрыклад. Неблагая прапаноўка. Вось, таму, калі ты згодны, давай скончваць. Окей. Давай тады, ведаеш, пастаў зноў які-небудзь трек Славы Кміта. Пастаў ім мой улюбёны трек «Умоўнасць». Ён ёсць на Ютубе, можаш яго знайсці. Гэта «Беларусь Outfit». Я ведаю. Каб усе Я табе яго пачулі даслаў, гэты дарэчы. геніяльныя вось гэтыя радкі пра Міленкевіча. Окей. Зараз все будзе. Ну што, тады будзем з вами развітвацца на сённяшні дзень, на сённяшні стрым. Я бачу, што Віталік ужо выводзіць шэрыя квадраты. Шэранькі квадрацік на мяне упаў. Дарэчы, яшчэ адна група беларуская, якую варта паслухаць, гэта РСП. Чыстая беларуская мова, літаратурная. Я не згодны, не слухайце РСП, гэта кал. РСП гэта лепей за ЛСП. Ну, тут я згодны. І лепей за ЛСД таксама. ЛСП... 74025 піша, я не спазніўся. Слухай, мы тут собраліся ўжо стрым скончваць, а ты прыйшоў, блин.
Уже і Ні, Слава ще Кміт не сійшов, і спізнився. всі, а ти Вже тільки всі сійшли, підвалився. я не спознився. Ні, ти спознився, хлопчик. Ти спознився. Зараз застанеться тільки послухати трек Слави Кміта на розвітання і все. Запіс Так. будзе, зможаш паглядзець, паслухаць, вось, і хайлайт потым хутчэй за ўсё з'явіцца. Таму ўсё, хлопчыкі і дзяўчаткі, усім добрага вечара. Мы пойдзем гуляцца ў цыву. Все, пакуль. А зараз я вам включу трек Славы Кміта пра Міленкевіча. Я рослина и неспынно прагну бензина, как быть счастливым. Не читаю увогуле новину, не малюю пацуков и не забиваю картину. И ты такие ж, только дурные, подрыхтуйте кайданы. Умовной свядомості вибирай, як заробляєш, так і отримай. Тільки прошу, не треба кричать, бери ружо, починай стрілять. Like a rolling stone, like a rolling stone, like a rolling stone. Мои сусіди по квартири зроблені з одиного аркушу папери. Добре, що не з інших откидав. Покличте сюди Міленкевича з дороги імбецила. Умовно свідомості вибирай, як заробляє, так і отримай. Тільки прошу, не треба кричать, бери ружо, починай стрілять. Like a rolling stone, like a rolling stone, like a rolling stone. Радость быття не узбуджаться ніколи. І я мать, що всім задоволены, окромя моєї кволої волі. Але гэта легко пережить, ды тяжко зберегти. Like a rolling stone, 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 like a rolling stone. Shall we